Што вядома пра чарговых памерлых сілавікоў, якія таямніцы верталёта Лукашэнкі раскрыў былы тэхнік, а таксама трагедыя на мяжы, якая вядзе да дыпламатычнага скандалу. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Стала вядома пра смерць яшчэ траіх сілавікоў. Усе яны сышлі ў зусім не старым узросце. Маёр з Жабінкі Сергей Ханін памёр на 44-м годзе жыцця. Былы опера, цяпер падпалкоўнік запаса з Мінска Іван Шабунька на 55-м годзе. А сталічны даішнік Дмітрый Савошчанка сканаў проста ў свой 43-й дзень народзінаў. Прычыны смерці першых двух невядомыя, а апошні сканаў пасля працяглай хваробы. Сакрэты верталёта Лукашэнкі. Партал «Зеркала» пагаварыў з былым беларускім вайскоўцам, які скончыў акадэмію авіяцыі і пасля служыў у мачулішчах, дзе абслугоўвалі борт нумар 1. Мужчына расказвае, што гэты верталёт мае рэсурс у 6 месяцаў альбо 1500 гадзін у паветры. Гэта значыць, што кожныя паўгода ён абавязаны праходзіць поўную праверку і тэхнічнае абслугоўванне. Унутры верталёт Лукашэнкі перароблены цалкам. Калі ў звычайным Мі-8 могуць камфортна размясціцца да 20 чалавек, то ў гэтым толькі 6. Унутраная прастора ў верталёце падзеленая на секцыі для персаналу і пасажыраў. Нават прыбіральні ў іх асобныя. Унутры гэтага верталёта стаяць канапы, тэлевізар, халадзільнік і нават барная стойка. Таксама ва ўсім верталёце ёсць спецсувязь. І ўсё разлічана так, што дзе б пасажыр не знаходзіўся, ён мог бы ўзяць тэлефон, проста выцягнуўшы руку. Такі апарат спецсувязі ёсць на стале, у прыбіральні і пры ўваходзе. Замест каўраліна ў верталёце засланы дарагі дыван. Суразмоўца журналістаў згадвае, калі верталёт прыходзіць на абслугоўванне, то з ім працуюць тэхнікі, якія праз сваю працу ходзяць не ў зусім чыстым адзенні. Таму борт нумар 1 абавязкова засцілаюць плёнкай. Унутры засцілаюць усё, каб не вымазаць і не пашкодзіць. Мужчына кажа, што некаторыя тэхнікі так баяліся заляпаць той дарагі дыван на падлозе і ўляцець на грошы, што яны працавалі там басанож. І не дарма. Пасля рамонту кожная драпіна ці след ад абутку разбіраліся з крыкамі і пакараннем. Калі борт Лукашэнкі прыходзіў на абслугоўванне, у яго была карта апісання, у якой пералічана ўсё, што ёсць унутры. Кожная падушка, келіх і нават колькасць цукерак. Мужчына запэўнівае, што былі выпадкі, калі чалавека, які не ўтрымаўся і з'еў верталётную рафаэлку, пасля жорстка каралі. Праўда, асабіста былы вайсковец лукашэнкаўскі верталёт не абслугоўваў. Яго палічылі неблаганадзейным. И как только я получил допуск, сразу же пришла указка сверху меня не пускать на этот борт. И это было странно, потому что приходит на ремонт президентский борт, становится в ангар, и перед всем строем говорят, что тебе в ангар заходить нельзя. Но при этом все оборудование приносится в лабораторию, в которой ты работаешь. Этот борт, естественно, то есть он у всех на виду, ты его видишь, ты в любой момент можешь туда сходить, что-то посмотреть и сделать. Цікавы і яшчэ такі момант. Пасля пачатку вайны мужчына яшчэ каля 2 месяцаў служыў у тых жа мачулішчах. Ён расказвае, што ўся праца авіябазы была накіраваная на абслугоўванне расійскіх бартоў, але ж каля 60% беларускіх тэхнікаў адмаўляліся працаваць з расійскімі верталётамі. Прычым, па словах мужчыны, камандаванне ставілася да гэтага з паразуменнем і старалася націснуць на тэхнікаў не пагрозамі, а угаворамі. Затым яму перадалі, што за неблаганадзейныя погляды ім пачаў цікавіцца КДБ, і мужчына з'ехаў з Беларусі. Цяпер ён абараняе Украіну і служыць у палку Каліноўскага з пазыўным «Хіп». Новае войска Лукашэнкі. Радыё «Свабода» вывучыла спадарожнікавыя здымкі і заўважыла, што ў вайсковай частцы ў Асіповічах пачаўся нейкі варушняк. Там будуюць 2 новых вялікіх ангары, якія вельмі падобныя на укрыцці для іскандэраў, а таксама пачалася рэканструкцыя закінутых будынкаў і казармаў. Вядома, што ў той жа частцы базуецца ракетная брыгада, узброеная комплексамі «Іскандэр», якія могуць быць носьбітамі ядзернай зброі. А цяпер, паводле разлікаў радыё «Свабода», у кожным з новых ангараў могуць размясціцца 12 баявых машын. І менавіта такія памеры мае штатны дывізіён іскандэраў у расійскай арміі. У яго ўваходзяць 6 розных тыпаў машын: камандна-штабная, жыццёзабеспячэння, самаходная пускавая установка з ракетамі, транспартна-зарадная, мабільны пункт падрыхтоўкі інфармацыі, а таксама машына рэгулявання і тэхнічнага абслугоўвання. Так што, магчыма, гэтая будоўля сігнал, што расіяне прышлюць у Беларусь яшчэ 1 дывізіён іскандэраў, сфарміраваўшы такім чынам паўнавартасную ракетную брыгаду.
Парадокс Лукашэнкі. Толькі-толькі ён супакойваў сваіх прапагандыстаў. Маўляў, не трэба пляжаць Украіну. Як тут жа сам вырашыў абвастрыць сітуацыю. Штука ў тым, што Беларусь збіраецца адкрыць новае консульства ў расійскім Ростове-на-Доне. І цяпер стала вядома, што ў так званую консульскую акругу увойдуць і акупаваныя расіянамі украінскія тэрыторыі: Запорожская, Херсонская, Луганская і Донецкая вобласці. І вось навошта гэта ўсё беларускім уладам незразумела. Магчыма, што такім чынам Лукашенка вырашыў проста ў чарговы раз прагнуцца, каб паказаць, што ён прызнае акупаваныя украінскія землі часткай Расіі. Ну і, дарэчы, крыху пра яго адносіны са сваёй жа прапагандай. Цяпер на СТБ зноў згадалі словы Лукашэнкі на так званым медыафоруме, дзе ён прасіў медыаапрычнікаў збавіць градус у дачыненні да Украіны. І вось аказалася, што гэта быў далёка не першы раз, калі Лукашенка загадвае сваім так званым журналістам не накаляць. Ды і людзі, аказваецца, зусім не заўсёды задаволеныя так званай аўтарскай журналістыкай, то бок сляпым ухваленнем Лукашэнкі і брудам у бок яго апанентаў. И это же не в первый раз он обращает на это внимание, потому что я помню встречу новогоднюю с журналистами, там тоже было сказано, нам нужно пройти по тонкому льду, учитывая сегодняшнюю ситуацию, да? Сбавить немножко градус и не переходить на обобщение. Хотя вот здесь и в Союз журналистов, поверьте, десятки обращений идут по поводу наших коллег, которые ведут эмоциональную авторскую публицистику. И на них люди действительно обращают внимание, это их тревожит, кто-то хвалит, кто-то ругает. Быў выяўлены яшчэ адзін настаўнік-вычварэнец. Пачаўся суд над выкладчыкам інфарматыкі са Светлагорска. Мужчыну 50 гадоў. Ён жанаты і мае 2 дачок. Ён даўно працаваў у мясцовай школе і быў на добрым рахунку. Нават уваходзіў у выбарчую камісію. Ягоныя навучэнцы ўдзельнічалі ў алімпіядах па інфарматыцы на рэспубліканскім узроўні, а на сайце школы мужчына згадваецца як адзін з найлепшых настаўнікаў. Таксама мужчына быў дзіцячым трэнерам па тэквандо. Ягоныя гадаванцы паказвалі добрыя рэзультаты, а пра самого трэнера часта пісала мясцовая прэса. Але цяпер раптам затрыманне і суд, прычым абвінавачванні страшныя: згвалтаванне падлеткаў і выраб відэа для дарослых. Міліцыя кажа, што знойдзеныя як мінімум 4 ахвяры мужчыны ва ўзросце ад 14 да 16 гадоў. Напрыклад, аднойчы ён запрасіў 2 хлопчыкаў на ўпіску, пераспаў з адным з іх і зняў гэта на тэлефон. Акрамя таго, ён дасылаў непаўналетнім хлопцам свае фотаздымкі інтымнага характара. Цяпер настаўніку пагражае да 20 гадоў калоніі. Атака мігрантаў на польскіх памежнікаў скончылася трагедыяй. Памёр вайсковец, які тыдзень таму атрымаў удар ножом ад аднаго з мігрантаў, які прарываўся ў Еўропу з беларускага боку. Параненага вайскоўца шпіталізавалі, ён трапіў у кому і, нягледзячы на ўсе намаганні медыкаў, памежнік памёр. Яму быў усяго 21 год. Прычым падобна, што мігрант, які забіў памежніка, пасля вярнуўся на беларускую тэрыторыю і цяпер знаходзіцца ў нашай краіне, бо польскія ўлады патрабуюць ад беларускіх выдаць злачынцу. У выніку гэта можа перарасці, калі не ў скандал, то ў чарговае напружанне паміж Польшчай і Беларусю. Польскі прэзідэнт Дуда ўжо анансаваў скліканне Рады нацыянальнай бяспекі. Прычына якраз надзвычайная сітуацыя на межах з Беларусю. Тым часам поток мігрантаў з нашай краіны не спыняецца. За апошнія 2 дні зафіксавалі амаль 400 спробаў нелегальна трапіць на тэрыторыю Еўрасаюза. Охо-хо! Даносчыца Вольга Бондарова выбачаецца перад нявесткай Лукашэнкі. Зусім нядаўна Вольга Бондарова пабачыла прозвішча Сялук у праграме дзяржаўнага канцэрта разам з іншымі нямілымі ёй артыстамі і назвала нявестку Лукашэнкі бычыбескай і змагаркай. Праўда, хутка выдаліла допіс. На мінулым тыдні Бондаровай пазваніў вядомы беларускі жартаўнік Андрэй Павук, прадставіўшыся афіцэрам КДБ і строга папрасіў больш не памыляцца. Тады Бондарова паверыла, што з ёй размаўляе КДБшнік і шчыра прызналася, што не ведала, хто такая Ганна Сялук. Ну і вось гранд-фінал. Цяпер Бондарова напісала ў сваім тэлеграм-канале пост з выбачэннямі. Цытата: «Паважаныя суграмадзяне, жадаю сказаць, што калі я пісала пра тое, што Ганна Сялук змагарка, я памылялася, бо гэта неправда. Інфармацыю заўсёды трэба правяраць». Канец цытаты. Нагадаем, што гэта ўжо не першае выбачэнне даносчыцы. Год таму яна наехала на начальніка Гродзенскай абласной міліцыі, але ўжо праз пару дзён запісала відэа, дзе папрасіла прабачэння за свае, цытата, неасцярожныя словы.
Трагедыя адбылася на Гродзеншчыне. Там за апошні месяц выявілі аж 4 выпадкі менінгакокавай інфекцыі. У Гродні, Ашмянах і Навагрудку. Прычым захварэлыя як дарослыя, так і дзеці. Так, адзін з выпадкаў скончыўся бядой. Немаўля, якому не было і года, падхапіла хваробу і памерла цягам сутак. Таму нагадаем, менінгакокавая інфекцыя ці папросту менінгіт – гэта хвароба падобная на пачатку на прастуду, але ж яна суправаджаецца моцнымі болямі галавы, шыі і часам сутаргамі і высыпкай, а таксама яна вельмі небяспечная, асабліва для малых дзяцей. Так што будьце пільнымі і беражыце сябе. Стала вядома, што ў экіпажы збітага пад Белгарадам самалёта быў беларус. Тут нагадаем, што ў студзені пацярпеў крушэнне транспартнік Іл-76. Расійскія ўлады называлі гэта тэрактам і абвінавацілі ў ім украінцаў. Па словах Крамля, у самалёце перавозілі 65 украінскіх палонных для абмену, але ж і па сёння доказаў гэтаму не прадстаўлена. Тым часам стала вядома, што бартавы радыс самалёта, старшы прапаршчык Ігар Саблінскі, беларус, родам з Віцебска. Ён вырас у сям'і лётчыка і ўсё жыццё марыў пра неба. Агулам налятаў больш за 6000 гадзін. Прычым для Саблінскага той ракавы палёт мусіў быць ці не апошнім. Пасля 30 гадоў службы ён падаў дакументы аб выхадзе на пенсію па ўзросце, але скончылася ўсё не ганаровай пенсіяй, а парэшткамі целаў на полі пад Белгарадам і ордэнам мужнасці пасмяротна. Пахавалі Саблінскага на радзіме ў Віцебску. Ён стаў 4-м загінулым лётчыкам-беларусам, які ваяваў на баку Расіі. Адбываецца вайна ведамстваў. Генпракуратура супраць мытні. Пракуроры праверылі Белтаможсервіс, дзяржаўнае лагістычнае прадпрыемства, якое належыць мытнаму камітэту. У выніку пракуратура знайшла цэлую кучу парушэнняў. Ідзе гаворка як пра неабгрунтаваныя выдаткі і ўшчамленне правоў работнікаў, так і пра карупцыю. Цяпер начальнікаў Белтаможсервіса чакаюць як мінімум адміністрацыйныя справы, а пазней можа нават і крымінальныя, бо па шэрагу эпізодаў матэрыялы накіравалі следчым і міліцыянтам для праверкі. Так што, магчыма, наперадзе чарговыя гучныя пасадкі лукашэнкаўцаў. Пасол Лукашэнкі прызнаўся ў даносах. Дмітрый Круты, пасол Беларусі ў Расіі, пацвердзіў, што сапраўды напісаў данос на спявачку Анжаліку Агурбаш і даслаў яго на расійскі першы канал. Чыноўніка абурыла тое, што спявачку паказалі ў адным з сюжэтаў канала. Маўляў, у Беларусі ж яе шукаюць аж па некалькіх крыміналках, у тым ліку за абразу Лукашэнкі. А ў Расію Агурбаш чамусьці не толькі спакойна жыве, а яшчэ і з'яўляецца на галоўным канале краіны. Круты ў сваім звароце папрасіў больш не паказваць Агурбаш па тэлевізары і паабяцаў падкінуць кантакты іншых беларускіх артыстаў, якія моўчкі любяць Лукашэнку. Падарунак жонцы скончыўся праблемамі. Мужчына проста ў тралейбусе знайшоў чужы пакет, дзе было новае жаночае адзенне, бялізна і касметыка. Недоўга думаючы, ён усё гэтае дабро забраў і падарыў сваёй жонцы. Вось толькі радасці падарунак не прынёс, а хутчэй наадварот. Бо жанчына, якая забыла той пакет, пайшла ў міліцыю, і сілавікі хутка адшукалі таго, хто яго прысабечыў. Цяпер мужчыну чакае крымінальная справа за крадзеж, а гэта да 3 гадоў калоніі. Мілата дня. Блогер паказаў, як мінчукі паклапаціліся пра качку, якая выседжвае яйкі ў цэнтры горада. Птушка ўладкавалася ў раёне цырка побач з ракой Свіслач, на клумбе пад дрэвам і грэецца ў промнях сонца. Аўтар роліка тлумачыць, птушку не толькі не сталі зганяць, а наадварот, каб яе абараніць, клапатлівыя беларусы абгарадзілі клумбу разам са скамейкай. Ці магчыма, на вашу думку, у Беларусі зарабляць амаль 10 000 даляраў на месяц? Аказваецца, што магчыма, бо такая прапанова з'явілася проста ў дзяржаўнай базе вакансій. Ганконгская кампанія, офіс якой знаходзіцца ў Мінску, шукае дарадцу па міжнародных і інвестыцыйных пытаннях. Кандыдату трэба мець вышэйшую адукацыю, вопыт ад 5 гадоў і ведаць кітайскую мову. Заробак абяцаюць вельмі добры, ад 6 да 9,5 тысяч даляраў па курсу. Вось такія навіны пятніцы. Нагадаем, што ў нядзелю на нашым канале выйдзе чарговы цікавы сюжэт, таму падпісвайцеся, каб нічога не прапусціць, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу ніву, глядзіце нашу ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся ў нядзелю.